Узаемадзеянне ў сферы адукацыі – адзін з важных вектараў супрацоўніцтва дзяржаў. Беларуска-карэйскія кантакты сапраўды маюць патэнцыял. Нягледзячы на тое, што Беларусь і Карэя геаграфічна далёкія адна ад адной, у краіне ёсць шмат падабенстваў. Сённяшняя сустрэча – першы крок супрацоўніцтва. Мы сделали только первый шаг, но первый шаг всегда важно. Мы сделали, поэтому я уверен в том, что наше сотрудничество продолжается в будущем. У рамках визита карэйская делегация передала в область сертификаты на персональные компьютеры. Техника накируется во установы адукации. Сегодня направили данную технику в наши учреждения образования, которые реализуют 3 направления деятельности. Конечно же, в школы. Львиная часть техники уйдет. Также уйдет техника в наш центр, который работает в проблеме экологии. Ну и, конечно же, для методического сопровождения образовательного процесса в Институт развития образования, что тоже немаловажно. На сустрэчы абмеркавалі перспектывы абмену візітамі для вывучэння дзелавых магчымасцяў сферы адукацыі ў абедзвюх краінах. Анастасія Цыкун, Александр Сівецкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».